Книгу Максим Богданович с серии «Житё знакомитых людей Беларуси» представили в гонор 130-годдзя з дня народжения классика белорусской литературы. Презентация выдания прошла ў літаратурным музеі Максима Богдановича у не зусім звычайным выглядзе. Акрамя афіцыйнай часткі перад гледачамі выступіў і народны літаратурны тэатр «Жывое слово» з вершамі Богдановича. Выданні, якія выходзілі па Богдановича да гэтага, канешне, вартыя ўвагі. У нас узнікла адчуванне, што яны не з'яўляюцца ўсеахопнымі. Даследчыкі ізноў жа імкнуліся паказаць нешта новае, таму іх кнігі мелі такі вузкаскіраваны характар. У такім жыцці заўсёды рана ставіць кропку. Зорка Максима Богдановича – одна з яркіх зорак на паэтычным небасхіле Беларусі. Ва ўсім, да чаго б ні звяртаўся паэт, ён імкнуўся знайсці свой уласны шлях, сваю дарогу, адкрыць сваё творчае я, вызначыць сваю меру прыгожага. Мае асабістыя адносіны да яго вельмі такія ўзнёслыя, таму што мы чыталі яго вершы ў школе, асабліва «Зорка Венера» вельмі натхняла, як ён гэта апісваў сваё каханне. У кнізе прадставілі ўжо знаёмыя і зусім новыя факты яго біяграфіі. Праз успаміны, лісты, дакументы, цытаты даследаванняў і невядомыя творы раскрываецца жыццё аднаго з самых маладых айчынных класікаў. Апошнія гады у музеі актыўна вядзецца пошукавая работа, і яна дае плён. Мы выяўляем невядомыя да таго нейкія факцікі, каментары, якія раскрываюць побытавыя моманты жыцця сям'і альбо Максима Богдановича. І вось усё гэта мы пастараліся змясціць у кнізе. Выданне мае больш за сотню фатаграфій, некаторыя з іх прадстаўлены ўпершыню. Кароткая, ўсяго 25 гадоў, але насычаная біяграфія Максима Богдановича багата ілюстравана. Падтрымалі праект нашчадкі не чужых Богдановичу людзей, а таксама культурныя інстытуты Беларусі, Расіі і Літвы.